Данута Бичель-Загнетова. «Родное слово». Пад казачным дубам над Нёманам сінім хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне. І рэхам той шэпт адгукаўся між гаю: «Кахаю, кахаю, кахаю». Я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае: «Маё, беларускае, роднае, кроўнае, такое сваё і такое чароўнае, такое ласкавае, цёплае, чыстае, як сонца агністае, як Нёман празрыстае, бы казка быліна, бы песня жаданая, дагэтуль яшчэ ў жыцці неспазнаная». Вясновае слова ад шчырага сэрца, яно празвінела над хвалямі ў рэчцы. Вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю: «Кахаю, кахаю, кахаю, кахаю». Шапталі яго сенажаць і дуброва, пачутае сэрцам, а некаму нова. Адзінае, дзіўнае, светлае слова: «Кахаю, люблю». Беларускаму краю бясконца я слова «люблю» паўтараю. Калоссем жытнёвым, зялёнай дуброве кажу гэта слова на матчынай мове.